Тыя выдавецкія тэхналогіі, якія былі задзейнічаны ў 16 стагоддзі ў берасці Мікалаем Радзівілам Чорным, для нашага часу падаюцца амаль нерэальнымі. Мы сапраўды проста не маглі гэта зрабіць ні 10, ні 20 год назад. Нават цяпер, працуючы над гэтым праектам, мы, можа, паўгады патрацілі толькі на тое, каб знайсці тэхнічна шлях, як можна гэту кнігу выдаць. Прасцей кажучы, няма нават лічбавай друкарскай тэхнікі, а тут менавіта лічбавы друк быў патрэбен для перадачы ўсіх асаблівасцей арыгінала і індывідуальнасці друку асобнікаў. Няма такіх машын, которые маглі б друкаваць у адпаведным фармаце. А2 фармат, это фаліянтны фармат выдання. У выніку мы уручную многае зрабілі, надрукавалі кнігу фактычна у самой бібліятэцы. У нас ёсць выдавецкі аддзел з паліграфічным абсталяваннем, а ўжо пераплёт рабіўся уручную. Кожны асобнік пераплятаўся, мы доўга дэбатавалі і дыскутавалі датычна розных металічных элементаў, нарожнікаў, жукавін, зашчапак металічных на кнізе, наконт матэрыялу аправы, пераплёту, з якога дрэва рабіць, напрыклад, якой скуры абцягваць, якое цісненне рабіць і гэтак далей. Гэта былі сапраўдныя навуковыя дэбаты з нашымі калегамі. Мы знайшлі кампанію, якая з намі папрацавала якраз над тэхналогіяй узнаўлення старога беларускага пераплёту. Гэта самае, відаць, вялікае выданне ў нашай гісторыі. Гэта быў, відаць, першы беларускі фаліянт. Вось такога фармату выданняў да берасцейскай бібліі і доўгі час пасля не было. Гэта больш 40 сантыметраў, напрыклад, вышыня аркуша. Берасцейская біблія, зноў жа мы ў энцыклапедыях бачым памылку, нібыта яна на 700-нічых старонках надрукавана, зусім не так, старонак амаль 1500. То бок нават проста сабе ўявіць кнігу на 1500 старонак, якія трэба было сшыць, каб яны не разваліліся ў такім фармаце. Гэта вельмі складаная і непростая была праца. 1500 старонак тэксту. Праблема з нумараваннем звязаная з тым, што там некалькі нумарацый. Пачатковая частка, уступныя тэксты, прадмовы не мела нумарацыі, потым ішла нумарацыя аркушаў, не старонак, да старога запавету, асобная нумарацыя да новага запавету, і зноў жа ў канцы яшчэ пэўная колькасць ненумараваных аркушаў. І наша факсімільнае выданне атрымалася такім жа грунтоўным, яго таксама, як і ў 16 стагоддзі, не тое, што насіць вазіць цяжка.